18 лютага 2026 года у Цэнтры дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі «Ветразь» горада Мінска у рамках дэкады роднай мовы і культуры прайшла музейная акцыя «Гавораць артефакты», галоўнай мэтай якой з'яўляецца выхаванне пачуцця патрыятызму і любові да роднага краю, а таксама знаёмства з народнай спадчынай Беларусі. Навучэнцы аб'яднанняў па інтарэсах цэнтра пазнаёміліся з музейнымі прадметамі канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя. А вось як гэта было, давайце паглядзім. Начок. Гэта гаспадарчы прадмет. У ім мылі адзенне, купалі дзяцей і прасеивалі зерня. Рубель – гэта старадаўні прадмет для выпрасоўвання адзення. Ён выкарыстоўваўся разам з качалкай. Тканіну намотвалі і каталі па стале, каб яна стала роўнай і гладкай. Дзяжа – гэта ёмістасць, куды ставілі цеста для хлеба ці ежы. Крамік – гэта драўляны брусок, якім мылі бялізну і адбівалі лён. Гарлач – гэта традыцыйны высокі, гліняны посуд з вузкім горлам, предназначаны для захоўвання і разліву малака. Беларускі ручнік – прадаўгаваты выраб з тканага палатна традыцыйна абрадавага прызначэння. Рэшата – гэта хатняя рэч для прасеивання мукі. Калатоўка – гэта хатняя прылада, якой таўклі бульбу, збівалі масла і перамешвалі што-небудзь. Карамысла – гэта драўляная дуга, з дапамогай якой насілі воду ў вёсках. Маслабойка – гэта прыстасаванне для вырабу сметанковага масла з кіслага малака, вяршкоў або смятаны. А калі і вы жадаеце пазнаёміцца з жыццём і бытам нашых продкаў, запрашаем наведаць наш музей.